Беларускае слова «прысмакі» перакладаецца як «лакамства, сладасці». Слова мнагазначнае. У першым значэнні гэта ласункі, салодкае, смачнае, асабліва прыгатаваныя стравы. Напрыклад, стол быў застаўлены рознымі прысмакамі – пірагамі, варэннем, пірожнымі. У другім значэнні слова «прысмакі» ўжываецца ў бытавых адносінах. У некаторых мясцінах так называюць прыправы, якія дадаюць да розных страў. Каб страва была ядомая, патрэбна дадаць да яе розныя прысмакі. Ёсць і такія сінонімы. Смакоцце, смаката. Вельмі прыгожае беларускае слова. Давайце захаваем яго. Шануйце родную мову.